Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Єzus сказав Нікодему: «Як Моїсей узвищив змію в пустині, так повинен бути узвишений Син Чоловічий. Бо кожний, хто вірить у Його, мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, каб судити світ, але каб світ був збавлений праз Його. Хто вірить у Його, не буде осуджений, а хто не вірить, той уже осуджений, тому що не повірив у ім'я одинородного Сина Божого. А суд у тим, що світло прийшло на світ, але люди більш полюбили темру, чим світло, бо учинки їхні були дренними. Тому кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, каб не відкрилися його дренні учинки. А хто поступає по правді, йде до світла, каб явними були учинки ягоні, бо яны здійснені у Богу». Гэта слово Пана. Третий день наших реколекций, апошні день, нагадую, розважаем мы на тему любви, а больш дакладна пра важнасць таго, што трэба вучыцца любіць, як навучыцца любіць. І сёння хачу асабліва звярнуць увагу, і так называю гэтую тэму, што ёсць розныя характары любві. Назовем это так, розныя абліччы любві. Праблема, між іншым, у тым, што мы частенька абсолютно часам розныя рэчы, часам нават не падобныя одно на другое, называем тым самым словом «любоў». І это не так. Зараз спрабую трошку вам больш тлумачыць. Можа, нейкі провід быў, калі я ехаў сюды да вас на рэкалекцыях, не люблю у дарозе слухаць радыё, але часам слухаю, калі стамляюся, і каб неяк так трошку больш бадзёра ехаць. Вось, асабліва, калі даўгія дыстанцыі. І радыё ўключыў, і прадбачліва ці не іграла песня Ляпісаў «Знай, што это любовь» Міхалка. І так прыслухаўся я да яе, калі прыехаў на рэкалекцыі, спецыяльна знайшоў узяць тэкст, пачытаць, пра што ўвогуле ён спявае, удумацца, пра што ён спявае. І матыў там «Гэта любоў, ведай, гэта любоў». А добра ўдумаўшыся, ён спявае пра інстынкты жывёлаў. Я прызадумаўся, ці можна назваць мартаўскіх катоў, што яны любяць адзін аднаго. Сумняваюся. Ці птушкі там, буслы гнёзды будуць відаць. Ці это можна назваць любоўю? Сумняваюся. Я б не называў бы. Другімі, неяк прыродныя, біялогіі, інстынкты. Пасля, што спяваюць ляпісы? У прынцыпе, на жаль, то есть матыў гэтай песні, там адносіны сексуальныя, там любоў як закаханне, там, сказаў бы, сексуальныя дамагательствы, з такой формай насілля нават, матыў песні, там нават свайго роду прастытуцыя. І гэта ўсё ён называе адным словам любоў. І вось у гэтым праблема якраз такі. Таму што это розныя рэчы. Калі мужчына насілуе жанчыну, это нельга назваць любоўю, это розныя рэчы. І з такога пункту пачынаем наше разважанне, каб вам паказаць праблематыку. Это нельга назваць адным словам любоў. І частенька тое, што мы называем любоўю, это абсалютна не любоў. Быў час, цяпер узгадваю, што не час, а калі браў інтэрв'ю і недзе там выкладваў сабе на YouTube-канале пра сузалежнасць,
у нашей парафіянкі у одной. Яна сказала такую классную фразу, что я ратавала свайго мужа алкаголіка, ратавала яго ўвесь час, думала, што ў гэтым праяўляецца моя любоў, а пасля зразумела, што это любоўю і не было. Тое, што я яго ўвесь час цянула, это нельга назваць любоўю. Это называецца другим словом – сузалежнасць. То есть, бачыце, это розныя тэмы. Пасля другі прыклад, што такое любоў мацярынская? Мы захапляемся гэтым, мама нараджае дзіця, это сапраўды гераізм. Я б, шчыра кажучы, кожнай жанчыне, хто згаджаецца нараджаць, ужо б даваў бы медаль. Ведаючы ўсе нюансы, як пасля это ўсё адбываецца, і выхаванне дзіцёнка і так далей. Але вядомы пісьменнік хрысціянскі, раю чытаць ягоныя кнігі, Льюіс, ангельскі пісьменнік, філосаф, літаратуразнаўца. І Льюіс у сваёй кнізе, так называецца «О любви» па-руску, ён у гэтай кнізе тлумачыць, што любоў мацярынская – гэта адна з самых эгоістычных формаў любви. Таму што яна направлена на сябе. Здаецца, што мама для дзіця нараджае, любіць дзіця, это эмоцыі, інстынкты ўключаюцца, але мама сябе бачыць у дзіця. Яна ўспрымае частенька, свядома-несвядома, што это дзіця, это яна і ёсць, это ёйнае дзіця. Льюіс тлумачыць так, што жанчына з гэтым інстынктам мацярынскім, яна павінна прайсці цэлую рэвалюцыю. Каб адбыліся гэтыя змены, калі ты ўспрымаеш дзіця як твою ўласнасць, это твоё, это для цябе, і Льюіс кажуць, любоў мацярынская павінна стацца дарам, то есть падарункам. Значыцца, не для мяне, а для некага. Для гэтага дзіця, для мужа, для грамадства, і так далей. То есть ты уже не канцэнтруешся на самім сабе. І гэта цэлы працэс, это вельмі складаны працэс. Я б сказаў бы, што псіхалогія трошку далей пайшла, і псіхолагі там, дзе гэты працэс не ідзе, то есть дзе няма гэтага пераходу ад любоў з канцэнтрацыяй на сабе да любві, которая становіцца падарункам для іншых, дарам для іншых. Калі няма гэтага пераходу у адносінах паміж мамай і сынам, напрыклад, то псіхолагі кажуць, што это маменькія сынкі. І гэта агромная праблема. Сказаць, што это праблема, это нічога не сказаць. Я ўпэўнены, што сярод вас ёсць многа людзей, которые з этой праблемай сутыкнуліся. Найбольш мне нават, мамы трошку шкада, больш шкада сына, который так ад мамы дарослы і не адарваўся, а яшчэ больш шкада той, которая выйдзе за яго замуж. Таму што яна на старце ўжо ў пройгрышы. Бо яна ніколі не будзе такой, як мама. Это не атрымаецца, і адсюль нараджаецца варожасць. Вядомы стары савецкі анекдот «Мойша, зачем тебе жена? У тебя же есть мама». Это трагедия. На самой справе это трагедия. Это огромная трагедия. И, тяжко это назвать любовью. Это скорее бы назвал бы, треба шукать некое слово. Такое инстинктное себялюбие. Не ведаю, может так было бы правильно назвать. У мяне б, напрыклад, уключылася нешта такое. Чаму? Такая мама, которая прывязаная да свайго сына, а сыну ўжо 40-50 гадоў. Яна яго ніяк не адпускае. Усё павінна быць па-ёйнаму. Чаму такая мама не думае пра яго, што ў яго жыццё не ўкладваецца? Чаму не думае пра ягоную сям'ю, што яна у разрэз становіцца паміж ім і жонкай, паміж нявесткай, Таму што там няма любви. Калі это крайнія формы, это себялюбие, это цяжка назваць любоўю. Это патологія, это форма патологіі. Павінна это лячыцца, па ідэі. Калі людзі усведамляюць, што яны хворыя. Прыклад нейкі там даю. Альбо, што часам бачыў, таксама это называецца нібыта любоўю, но я б не назваў бы гэта любоўю.
нейкім другім словам трэба называць, калі бацькі хочуць, каб у іхных дзецях як бы рэалізавацца самім. Напрыклад, бацькі марылі ці зрабілі кар'еру, ну, допустим, медыкаў, абавязкова дзеці павінны пайсці гэтым шляхам. І бацькі скажуць, да, таму што я хачу твайго добра. На самой справе, добра капнуўшы, яны сябе прабуюць рэалізаваць. То есть яны не думаюць пра дабро дзяцей, яны думаюць пра сябе, яны ўпэўненыя, што так павінна быць добра для дзяцей. І вось гэта трагічны сцэнарый, калі дзіцёнак яшчэ не вырас, а для яго ўжо прапісана ўсё. Дзе ты павінен жыць, колькі зарабляць грошаў, за каго выйсці замуж і ў якім узросце. Калі не выйдзеш там у 20 пару гадоў, ты старая ўжо баба. Да, то есть, ну, прапісана ўсё, колькі дзяцей тоже павінна быць прапісана. Ну, это трагедыя. Чаму трагедыя? Таму што няма любві без свабоды. Там, дзе няма свабоды, а ёсць элементы любві, ну, это форма насілля. Вот. І это трагедыя. Заўважце цікавую рэч, калі уважліва прасачыць Пісанне, Евангелія. Христос, прапаведваючы любві Божай, паказваючы гэтую любоў, нідзе вы не ўбачыце, каб ён некага шантажаваў, маніпуляваў, змушаў да нечага. Нідзе вы такога не ўбачыце. Ну, бо любоў такая ёсць. Нельга змусіць любіць. Такая ёсць любоў. Мяне некалі вельмі здзіўляла гэта і надалей здзіўляе ў знакамітай прыпавесці пра блуднага сына. Вядомая гэтая прыпавесць Евангелія ад Лукі, 15 раздзел. Там 3 персонажа. Блудны сын, старэйшы сын, который нікуды не адышоў, але ўсё адно мае агромныя праблемы, і вобраз айца. Это вобраз Бога, айца, который адпускае блуднага сына. Дык вось мяне заўсёды здзіўляла, як отец мог адпусціць сына. Сын прыходзіць і адкажа: дай мне маю частку маёмасці, ну я пайду. І ты, як отец, ты ведаеш, чым усё дело пахнець. А дело пахнець керасінам. І ён аддае. Чаму? Ну, таму што нельга змусіць любіць. Любоў не прымушае, любоў не насілуе. Ну і вот. Ну яшчэ нейкія прыклады, просто вам хачу разжоўваю, як магу, каб паказаць, што у чым наша праблема, што мы частенька абсалютна розныя рэчы называем тым самым словам. І часта невядома, пра што ідзе размова. Нельга ўсе гэтыя гісторыі аб'яднаць і назваць адным словам любоў. Не, это розныя тэмы. Помню такая яркая гісторыя, калі ў адной парафіі хлопец, без сарказму пра гэта кажу, ён сапраўды шчыры, веруючы, прыйшоў падзяліцца, параіцца з агромным перажываннем, з болем у сэрцы. Ён расказвае, як ён любіць сваю дзяўчыну, як ён закаханы, як ён не можа без яе жыць, як ён не можа спаць, тут пастаянна пра яе думае. Ну такая любоў, што проста у нас зазвычай песні пра такое пішуць. Не люблю такія песні. Калі толькі чую матывы, там у радыё песні, больш-менш матыў такі: я цябе полюбила, а ты мяне кінуў, сразу выключаю. А такіх песняў 99%. Я разумею, што не аб чым. Таму люблю рок. Там хаця бы нейкі матыў ёсць, хаця бы нейкі пасыл. І вось ён расказвае пра гэтую любоў, як ён не можа без яе жыць, і што рабіць і так далей. А я здзіўляюся сам сабе, я яго слухаю, а ў мяне ясная думка пра дзяўчыну, не пра яго, а пра дзяўчыну бедная попала. Вот з ім ты якраз такі попала. Таму што ўвесь час ён расказвае пра сябе. Ён расказвае, як яму дрэнна, як ён любіць, як ён не можа без яе, як ён не ўяўляе жыцця. Ні разу ён не сказаў пра яе. Ён не думае пра яе. Ён думае пра сябе. І это не любоў. Это не то. Мы сёння чуем адзін з характараў любві у размове Хрыста з Нікадэмам. Бог так полюбил свет, что отдал Сына Своего, одинородного. Вот это любовь. То есть Бог что зробил? Отдал. У этом любовь проявляется. Не прикарманил себе, ему треба было нечто, и он отдал. Бог, створяя свет, и, мягко кажучи, створяя себе проблемы, бо со створением светом и человека появился грех.
Бог робіць сабе праблемы. Чаму? Таму, што ён любіць. Таму, што ў гэтым ёсць характар любві. Ты даеш, вот што Льюіс пісаў. Любоў павінна стацца дарам, падарункам. Ты дорыш іншаму. І ў гэтым ёсць любоў. А не к сабе, не пытанне, мне добра ці дрэнна, мне хочется ці не хочется. Это не любовь. Это надо назвать другим словом. Мой любимый письменник, забыўся, Виктор Гюго, заговорился, что забыўся любимого письменника. Есть такая цитата у Виктора Гюго, просто шикарная, гениальная. И он кажет так, что розум наш чалавечы, ён корміцца праз тое, што прымае. Ён павінен пітацца, ён павінен упітваць у сябе. Ты чытаеш, ты цікавішся, ты разважаеш, і твой розум расце, інтэлект, мудрасць твоя расце. А сэрца, кажа Гюго, расце праз тое, што аддае. То есть ад сябе, для іншага. А сэрца – это ёсць любоў. И вот это вот такое, центральное разумение этой темы, да. Вот. И тому трагедия. Трагедия многих молодых пар, молодых семьев, да, тому что то, что называется любовь, по сутности, не сильно там и любовь, да, то есть человек зацікавлений собой, он не может, хлопец переживает, он повинен, он любит девчину, он повинен с ней спать, он не может по-другому. Люди идут по этих схемах, на этом поводу, потом здивляются, что тут не працует, тут нема чему працаваць. Калі чалавек зацікаўлены сабою весь час, тут няма чаму працаваць. Это не про любоў гаворка ідзе. Вот такая вот схема. Якім словом назваць не ведаю. Вот такія вот рэчы. Трэба шукаць другое слово. Яшчэ адзін вобраз, там, можа, маладзейшыя зразумеюць. Другі мой любімый аўтар Толкін. Першы Віктор Гюго, другі Толкін. Не ведаю, каго больш люблю. И сериал, который «Властелин колец», цікавый, по-своему, конечно, там критично, але так, оцениваю это дело. Вот. И там есть такой цікавый мотив, который меня вельми уразил, коли вот эти мифичные персонажи, орки, они стварают свою землю, ихний кіраўнік были эльфы, это образ анёлаў, падшы анёл, назовем так, и он в певном моменте каже фразу, меня вельми это уразило. И он нам каже: «Дети мои, я вас люблю. И для гэтага мы створим землю и знішчым усіх іншых. Тут не будет солнца, тут будет все выпаленное. И это я все роблю з любви до вас». И я ў шоку был, калі пачуў. Просто посыл, не ведаю, ці Толкін это писал, ці рэжысёр так показал. Вельми цікавая думка. Я памятаю, як аднойчы моя знаёмая подзялілася со мной таким образом, сном. Часам у снах приходят дьяволы до людей, зло приходит, есть разные истории, и она рассказывая, як ёй у сне пришел дьявол и сказал ёй, что любит ее. И она каже: «Я у сне адчуваю, яким я шоку от того, что от яго я не чекаю такой информации, что он любит меня. Але, каже, мое переживание, каже, мне дрэнна, мне тошно. И я помираю, нягледзячы на тое, что я чую гэтыя словы: я тебя люблю». Тому что тут рабство. Это нейкі обман. У любви нема рабства. У любви есть свобода. Не то, что там свободная любовь, раблю, что хочу, але в сенсе, что нема примусу. А дьявол не. Там у яго не так усё не так. Там примус. И неяк так. Якая выснова з гэтых тэмаў маіх разважанняў? Глядзіце, як шмат вас гэтымі прыкладамі, трошку ўжо дараваў некаторыя, але як шмат гэтымі прыкладамі вас трошку мучаю, каб паказаць, што это розныя рэчы. Іх нельга назваць адным словам любоў. Это розныя рэчы. Трэба надаць ім розныя назвы. Адзін з маіх знаёмых місіянераў распавядаў, калі вярнуўся з Афрыкі і пасля дзяліўся з намі, і ён працаваў у такой маленькай вёсцы, вельмі прымітыўная цывілізацыя. І ў яго пыталіся мы, што для вас самае цяжкое было. А ён трошку з жартам сказаў: «Самае цяжкое для мяне было, да чаго я ніколі не прывык,
гэта тое, што ў мове гэтых людзей, сярод которых я працаваў, самец гарылы, мужчына і святар называліся ўсё адным словам. Таму што мова была прымітыўная. У іхнай мове было толькі 300 словаў. І ў нейкім сэнсе, ёсць тут логіка, да, там, што кабан, што лось, да, што самец, там, да, тое самае. Нейкая логіка ў гэтым ёсць. І ён кажа, я так і не прывык за ўсе годы, я так і не прызвычаіўся да гэтай прымітыўнай мовы. Дык вось, якраз такі філасофія мовы і ёсць у тым, што жыццё яно багатае, і розныя рэчаіснасці трэба ім канкрэтна надаваць імёны. У гэтым цэлая філасофія, у гэтым мудрасць нейкая, Божая, чалавечая мудрасць. І грэкі, старажытныя грэкі, яны ўжо 3000 гадоў да гэтага дайшлі да таго, да чаго мы з вамі, як славяне, не дайшлі па сённяшні дзень. Таму што ў грэкаў, з таго, што я вывучаў, як мінімум было 5 паняццяў любві. Некаторыя кажуць 7, некаторыя кажуць болей. То, што мы тлумачым на рускую і на беларускую мову адным словам любоў, у грэкаў было як мінімум 5. Напрыклад, эрас – гэта для нас эротыка. Это любоў інстынктная, сексуальнасць. Напрыклад, філіо – это больш тэхнічнае. Адсюль паняцце філасофія, філалогія, это значыць любоў да мудрасці, любоў да моваў. У нейкім сэнсе так падаецца, што патрыятызм можа быць, мясціцца тут. Дзіўная такая любоў. Ёсць людзі, которые любяць зямлю сваю, народ, нацыю, грамадства. Это таксама форма любві, но іншая. Ёсць любоў агапе. Это любоў брацкая. Першыя хрысціяне, калі адпраўлялі святую Еўхарыстыю, літургію, пасля яны збіраліся разам, каб спажываць у брацкай любві, размаўляць паміж сабой. Гэты матыў будзе гучаць пасланне да Карынфянаў. І яны это называлі агапе, альбо агапе. Это любоў брацкая. Тут, магчыма, будзе мясціцца такая цікавая любоў. Я б сказаў бы, што гэта любоў сяброўская. І цяпер паглядзім на наш матыў. Тое, што ў культуры праслаўляецца, як правіла, маладыя чакаюць гэтага. Калі ж яна прыйдзе, гэта сапраўдная любоў. Калі ж яна прыйдзе. А на самой справе у кожнага сваё ўяўленне ў галаве. Мы пра рознае думаем. Як правіла, калі людзі чакаюць сапраўднай любві, канешне, чакаюць нейкай такой парыву эмоцый, перажыванняў, нейкія ўсплескі, сексуальнасці і так далей. Я некалі быў вельмі здзіўлены, калі любоў эмацыйную, альбо закаханне, мы кажам, альбо любоў, некаторыя кажуць, правільна, чувственная, альбо душэўная. Дык вось, ёсць спіскі хваробаў. Медыкі павінны гэта ведаць. І закаханне ў гэтых спісках ёсць. Это хвароба, аказваецца. Па катэгорыям медыкаў. В прынцыпе, правільна. Таму што чалавек не свой, неадэкватны, пачынае паступаць, рабіць не так, як зазвычай рабіў. То есть цвяроза рашэнняў не прымае, ім лёгка маніпуляваць гэтым чалавекам. У прынцыпе, канешне, трэба і песні спяваць пра гэта, і захапляцца закаханнем. Это сапраўды нейкія дары, прыгожа. І адначасна такі дар праблемны. Это розныя формы любві, да. Я б, напэўна, падрозніваў бы любоў інстынктную, мацярынскую, любоў сексуальную, любоў як эмацыйную, як закаханне, як прывязанасць, як сузалежнасць, таксама нейкая форма любві, хворая, канешне. Это розныя ўсе формы. І сканчваючы нашыя, трошку рэкалекцыі, сказаў бы так, што з таго, што я эту тэму даследаваў і бачыў самае геніяльнае акрэсленне любві, я ўбачыў святога Фамы Аквінскага. Гэтую формулу паўтарае святая маці Тэрэза з Калькуты вельмі часта, і гэтая формула акрэслення Фамы Аквінскага знаходзіцца ў катэхізме каталіцкага касцёла. І святы Фама Аквінскі кажа, што любіць – гэта рабіць дабро. Это ёсць дарам для іншых.
І таму Бог кажа, каго люблю, таго караю. Мы не караем чужых дзяцей. Вы будете ісці па вуліцы, бачыце, як дзеці там шалапуты, матам крыюць і што. Як правило, пройдете мимо, як правило, бо это не вашее. Вы не будете за это переживать. То есть у вас нема любви к этим детям, вони чужие. І Бог каже, я своїми так займаюся. Кого люблю, того караю. Помню, такий епізод у мене в житті був цікавий, коли одна дівчина, їй Бог показав нейкий мой грех, слава Богу, ну не тяжкий там, але тим не менш грех, показав про сон. И она бедная, так переживала, тряслась, это мне надо было сказать. И она пришла такая, вся вот это рассказывая. И помню, у меня такая кривда, такая злость была, она вот на яе троху, да, а еще трошку на Бога. Я думаю, Боже, а ты мне не мог вот это сказать, вот по-нормальному? Это ж пигалетка, она будет стоять от меня вучить зараз еще, да? А ты мне вот не мог вот так вот сказать? И когда вот мое сердце вот так вот кипело от незадоволения, у Святым Писании открыл послание апостола Якуба, где Бог каже, кого люблю, того и караю. И знаете, я там ледь не расплакался от радости. Я понял, як это классно. Разуметь, что ты для его важный. Вот был бы я чужим, Бог бы сказал, да живи ты як хочешь. Мне-то что? Роби ты что хочешь. Коли б я был чужий. А раз ты свой, и он тобой займается. И я замест этой горечи, вот контраст таки, да, и ты ледь не плачешь от радости, ты отчуваешь эту любовь, и он тобой занимается. Но это любовь. И она местится в этом окреслении Фомы Аквинского, это робить добро. И Бог робит добро для людей, створающих этот мир. Он посылая своего Сына, хотя сам будет терпеть, тому любовь має характер терпения. Любить – это заўсёды ризиковать. Это ну, не заўсёды терпеть, да, любовь, звязанная с терпением, с болью. Узгадываю, ну, классный мотив. На Новый год постоянно чамусьці крутять «Ирония судьбы» или «С легким паром». Коли памятаете, там песню такую, он спевает под гитару, и он спевает, ну не памятаю дословно, да, але он спевает там, если у вас нету тети, то вам и нечего потерять будет. Если у вас нет собаки, да, ну то есть так само вы ничего не згубите. Да, а в этом-то и есть сутность любви, да, не даруйте, не памятаю дословно всех слов, да, в этом и есть суть любви. Когда у тебя есть близкие люди, их можно сгубить. Ты за их переживаешь. Да, боль, любовь, она звязана с некой болью, бо это робить добро, это для інших. Ну и неяк так. Так что самое такое, ну, сказал бы, у сердца, вот, окресление любви, ну, я особисто это бачу, это робить добро. И ничего дивного, что как раз таки Святая Мать Тереса зразумела это. И она могла любить этих индусов, этих прокаженных, этих усих абсолютно неёйных людей. И она просто робила добро. И пытались, они христианами становятся, на что она спокойно казала, так это ж не про это воволе. Коли ты любишь, ты не задаешь себе таких питань. Это по-другому все працує. И, мои дорогие, ну, апошнее, на што хочу звярнуць увагу, толькі звярнуць увагу, так трошку дзіўна, і гэта, ну, сапраўды нейкі эпізод, нейкі матыў, это вялікая тэма, на гэта мы, напэўна, не маем часу. Я вам хочу прачытаць верш на заканчэнне нашых рэкалекцый, яшчэ пра адзін від любві. Думаю, што, можа, мала хто з вас нават думаў, што такі від любві ёсць. Гэта верш Кіплінга. Оказывается, он не только творы писал, але яшчэ и верши. Называется «Сотый». «Бывает друг, — сказал Соломон, — который больше, чем брат. Но прежде, чем встретиться в жизни он, ты ошибешься 100 крат. 99 в твоей душе узрят лишь собственный грех, и только 100-й рядом с тобой встанет один против всех. Ни обольщением, ни мольбой друга не приобрести. 99 пойдут за тобой, пока им по пути.
пока им светит слава Твоя, Твоя удача влечет, и только сотый Тебя спасти бросится в водоворот. И будут для друга настежь всегда Твой кошелек и дом, и можно ему сказать без труда, о чем говорят с трудом. 99 станут темнить, гадая о барыше, и только сотый скажет, как есть, что у него на душе. Вы оба знаете, как порой слепая верность нужна, и друг встает за тебя горой, не спрашивая, чья вина. 99, заслыша гром, в кусты убечь норовят, и только сотый пойдет с тобой на виселицу и в ад. Заканчэнне, конечно, не сильно. Я проверил оригинал. Кіплінг піша: «И только соты пойдет за тобой на шибеницу и далей». Ну, то есть это до рифмы. Русский переклад про ад кажа. Кіплінг, на счастье, про пекло не пиша. Ну, это тема дружбы. Такой сапраўднай. 99 и вот один, але ён сапраўдны. Да, вот можете себе, конечно, на слух тяжко это успрымаецца, можете себе знайсці, это верш сотай называется Кіплінга. Это тема дружбы. Я бы сказал, шмат на эту тему уже прочитал, доследовал, разных людей. Это самая зрелая любовь. Самая зрелая. Як не парадоксально. А шчыра кажучы, я нават не думал, что сяброўства – это форма любви. Это самая зрелая любовь.